Колчева Элина, 9 класс. Максим Богданович, апокрыф. Ад Максима кніжніка пачатак. І калі скончылася 70 год ад стварэння свету, Христос ізноў зышоў на зямлю і хадзіў па ёй, каб спаўніўся тое, аб чым сведчылі прарокі. І хадзіў ён па ўсім забраным краі, і па Занёманшчыне, і па Задзвіншчыне, і па Бярэзінскай зямлі. І разам з ім святы Пётр і святы Юр'я. Але ніхто з людзей не пазнаваў яго. Бо ішлі яны босымі нагамі, з немакрытымі галовамі і былі адзетыя ў белы кужы ды суконныя світкі. А не таго спадзяваліся людзі, таму ніхто не ўзяў увагі на іх, калі час жніва праходзілі між працуючых людзей. Толькі музыка, которому цяпер не было чого рабіць, падышоў да іх і сказаў: «Сорамна мне, бо сёння дзень працы, і ўсе клапоцяцца каля зямлі. Адзін я, нікчэмны чалавек». І сказаў яму Христос: «Не смуціся ў сэрцы сваім, ці ж не твае песні спяваюць яны цяпер, у час жніва. Таму не схіляй нізка галавы твае і не хавай аблічча ад вачэй людскіх. Бо няма правды ў тым, который кажа, што ты лішні на зямлі. Сапраўды, кажу я табе, надыдзе яму гадзіна горачы і чылын разважыць тугу сваю, апроч песні твае, як у дзень смутку, таксама ў дзень радасці ён прызаве цябе». І, навучаючы яго, казаў: «Пад песні кладуць чалавека ў калыску і з спевамі ж апушчаюць у магілу яго. Штодзённымі клопатамі поўніцца жыццё людское, але калі зварухнецца душа чалавека, толькі песня здолее спатоліць яе. Шануйце ж песні свае». Мучынская Марыя, жанчыны Беларусі. Жанчыны, новой Беларусі, дазвольце ўстаць пред вами на колени. Вас усхваляю, ганаруся, што выхавалі мудрым пакаленні. Вы малаком сваім гаючым край асвяцілі продкаў праменямі, узлялі годнасць і рашучасць, якія ў нас знішчаліся вякамі. Жанчыны, слаўныя матулі, вы на ўвесь свет праславілі краіну, у сэрцах боль і здзек адчулі, каб узмужнець у цяжкую гадзіну. Вам, маці, родныя, святыя, хвалу і ласку шлюць усе сусветы. Вы быццам помнікі жывыя, вы сімвал міра для зямной планеты.